Яшчэ адзін аб'ект, які адкрыўся ў Мазыры, цэнтр творчасці дзяцей і моладзі. Упершыню пад адным дахам атрымалася сабраць усе гурткі, якія працуюць пад эгідай раённага аддзела адукацыі. На працягу некалькіх дзесяцігоддзяў гурткі цэнтра дзіцячай творчасці размяшчаліся ў прыстасаваных памяшканнях у розных кутках горада. Сітуацыя пачала змяняцца пасля прыняцця рашэння Мазырскага райвыканкама аб перадачы на баланс аддзела адукацыі былога будынку суда агульнай плошчы больш як 1000 квадратных метраў. Менавіта ў ім пасля капітальнага рамонту і размясціўся цэнтр творчасці. Тут таксама будуць праводзіцца пасяджэнні маладзёжнага парламенту і інтэлектуальнага клуба «Што дзе калі», а таксама праводзіцца адаптацыя дзяцей, якія маюць адхіленні ў псіхафізічным развіцці. Асобная зала выдзелена для размяшчэння пастаянна дзеючай экспазіцыі дзіцячай творчасці і відаў рамёстваў беларускага палесся з уключэннем яе ў турыстычны маршрут. Со скольки лет? Вообще с 4. Но бывает и такое, что приводят братиков-сестричек. Родители просят, чтобы взяли и старшего, и младшего. Тогда мы, конечно же, не отказываем. Многие очень даже не знают, что они талантливы. Начинают работать, и все у них получается.